Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Большасць палякаў падтрымлівае закрыццё мяжы з Беларусю. Тое вынікае з даследавання Цэнтра вывучэння грамадскай думкі. Гэтак за выступаюць 72% рэспандэнтаў, супраць 21%. Яшчэ 73% апытаных пастанавілі, што яны супраць надання прытулку мігрантам, якія пераходзяць польска-беларускую мяжу. Гэты паказнік вышэйшы сярод моладзі дасягае ажно 79%. Таксама 84% палякаў падтрымалі зацверджаны раней законапраект, які выключае крымінальную адказнасць за выкарыстанне вайскоўцамі зброю. У тым выпадку, калі яна выкарыстоўвалася для пільнавання ўласнай бяспекі пры замаху на жыццё. Польшча разлічвае на супрацу з Беларусю ў справе забойства на мяжы польскага жаўнера. Пра гэта ў эфіры ТФОН-24 заявіў міністр унутраных справаў і адміністравання, каардынатар спецслужбаў Томаш Сімоняк. Ёсць падставы лічыць, што беларуская дзяржава ў такой абсалютна маральнай і пазапалітычнай справе зразумее, што трэба проста выдаць Польшы забойцу польскага жаўнера. Ацэньваю, што ёсць імавернасць, каб нам гэта уладкаваць. Паводле Сімоніка ёсць шэраг матэрыялаў у гэтай справе. Міністр разлічвае, што неўзабаве падазраваны ў забойстве польскага жаўнера паўстане перад судом. Таксама чыноўнік адзначыў, што Польшча працягвае рабіць намаганні для вызвалення Анджэя Пачобута ды іншых палітвязняў. Віцебскага доктара Владзіміра Мартава паспяхова эвакуявалі ў Літву. Пра тое, што мужчына пакінуў Беларусь і цяпер у бяспецы, паведаміў кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак. Раней рэаніматолага затрымалі ў Расіі і дэпартавалі ў Беларусь, дзе ён быў абвінавачаны ва ўдзеле ў экстрэміскім фармаванні. Мартаў адзін з нямногіх дактароў, хто ў 2020 годзе адкрыта крытыкаваў сітуацыю з каронавірусам у нашай краіне і агучваў праблемы ў сферы аховы здароўя. У 2021 пасля загаду Лукашэнкі паставіць доктара на месца, яго звольнілі, а ў 2022 затрымалі і прысудзілі 7 сотняў арышту. Расія атакавала Кіеў балістычнымі ракетамі. Выбухі прагрымелі ў прадмесці сталіцы. Броварскі раён Кіевскай вобласці. Ззаду мяне варонка, што ўтварылася ў выніку начной атакі з боку Расійскай Федэрацыі. У выніку абстрэлу пашкоджаныя шматпавярховікі, офісныя будынкі і 2 аўтазапраўкі. З папярэдняй інфармацыі ахвяраў няма. Зафіксавалі ў Кіевскай вобласці атаку дронаў. Іх збілі сродкамі супрацьпаветранай абароны. Магутныя выбухі прагрымелі адразу і ў некалькіх населеных пунктах Курскай вобласці Расіі. У выніку абстрэлу пацярпелі прынамсі 5 асобаў, у тым ліку 3 дзяцей. Усіх пацярпелых даставілі ў раённую больніцу. Цяпер іхнаму жыццю нічога не пагражае. Акрамя таго, падчас абстрэлу былі пашкоджаны некалькі жылых дамоў і аўтамабіляў. Паводле губернатара рэгіёну Алексея Смірнова, ноччу над Курскай вобласці было збіта 26 беспілотнікаў. Таксама Смірноў заявіў, што збройныя сілы Украіны спрабавалі сёння прарвацца на тэрыторыю вобласці. Аднак расійскія вайскоўцы не дапусцілі прарыву мяжы. Іран афіцыйна папярэдзіў Ізраіль пра намер атакаваць яго тэрыторыю. Пра гэта піша газета «Джерусалем Пост». Калі менавіта можа пачацца напад, не паведамляецца. Паводле выдання папярэджання Ізраілю наконт блізкай атакі перадаў міністр замежных справаў Угоршчыны Петр Сіерта у тэлефоннай размове з кіраўніком МЗС Ізраілю Ісраэлем Кацам. У той жа час у Ізраіль прыбыў кіраўнік цэнтральнага камандавання ўзброеных сілаў Злучаных Штатаў Амерыкі Майкл Курыла, а ў Іран сакратар Савету бяспекі Расіі Сергей Шайгу. Сёлета ў апошні дзень ліпеня газета «Нью-Йорк Таймс» паведаміла, што верхоўны лідар Ірану Алі Хаманеі аддаў загад нанесці прамы ўдар па Ізраілі у адказ на забойства аднаго з лідараў Хамасу, кіраўніка палітбюро руху Ісмаіла Каніі. За 5 дзён да цырымоніі закрыцця летніх алімпійскіх гульняў на першае месца ў агульнакамандавым заліку зноў вырываецца каманда Злучаных Штатаў Амерыкі. На яе рахунку 21 залаты медаль, а агулам у гэтай зборнай амаль 80 узнагародаў. Працягвае перапісваць гісторыю рэкордаў ужо двухразовы алімпійскі чэмпіён у лёгкай атлетыцы Арман Дуплянтыс. Швед у скачках шастом спачатку усталяваў новы алімпійскі рэкорд, а затым і сусветнае дасягненне, узяўшы вышыню 6 метраў 25 сантыметраў. Амерыканская лёгкаатлетка Вэлэры Олман таксама стала двухразовай алімпійскай чэмпіёнкай. З вынікам 69 метраў 50 сантыметраў яна заваявала золата ў кіданні дыска. Беларус Абубакар Хаслахану распачне ўдзел у спаборніцтвах па грэцка-рымскай барацьбе у вагавой катэгорыі да 97 кілаграмаў. Агулам у скарбонцы Беларусі пакуль такі застаюцца 3 медалі. Золата і срэбра батутыстаў Івана Літвіновіча і Віалеты Бардзілоўскай, а таксама срэбная ўзнагарода Яўгена Залатога ў акадэмічным веславанні.
7 гадоў калоніі за інтэрв'ю незалежным медыям. Такое пакаранне вынеслі журналісту Алесю Кіркевічу ў Гарадзенскім абласным судзе. Мужчыну абвінавацілі ў спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Справу завочна разглядаў суддзя Юрый Казакевіч. Акрамя 7 гадоў калоніі журналісту прызначылі 24 000 рублёў штрафу, а таксама наклалі арышт на ягоную маёмасць. Алесь Кіркевіч – журналіст, фрылансер, пісьменнік і краязнаўца, колішні намеснік старшыні маладога фронту, а таксама былы палітвязень. Стала вядомая прычына цяжкіх траўмаў выхаванца спартовай школы ў Віцебску. Паводле следчага камітэта на яго упала незамацаваная футбольная брама. Па факце здарэння завялі крымінальную справу. Трагедыя адбылася ўчора. 9гадовага футбаліста шпіталізавалі ў Віцебскую абласную лякарню, аднак пазней перавялі ў РМПЦ ў Менску. На раніцу юнак быў у прытомнасці. Ягоны стан ацэньваюць як сярэдне цяжкі. Раней дактары дыягнаставалі хлопчыка цяжкія чэрапна-мазгавыя траўмы, удар галаўнога мозгу, грудной клеткі і пералом асновы чэрапа. Каб абмеркаваць лячэнне віцебляніна, склікалі кансіліум з удзелам галоўных спецыялістаў у неўралогіі і нейрахірургіі. У Музыры працягваюць пошукі 13гадовай дзяўчынкі Мілены Флярко. Яна пайшла з дому учора і не вярнулася. Дзяўчынка выглядае на свой узрост, мае 144 сантыметры росту, хударлявае цела, цёмна-русыя густыя валасы і карыя вочы. Тых, хто штось ведае пра тое, дзе цяпер дзяўчынка, заклікаюць патэлефанаваць на нумар 232 11 11 або на 102. Больш за 20 асобаў выратавалі і эвакуявалі падчас пажару ў жылым доме ў горадні, у тым ліку грудное дзіця. Медычная дапамога нікому не спатрэбілася. Паводле Міністэрства надзвычайнай сітуацыі пажар адбыўся ноччу ў кватэры на першым паверсе 8павярховага дому на вуліцы Белыя Росы. З акна памяшкання выбівалася полымя, а ў пад'ездзе стаяў шчыльны дым. Ратавальнікі арганізавалі эвакуацыю жыхароў з вышэйшых паверхаў, скарыстаўшы маскі для абароны органаў дыхання. Гаспадара гарэлай кватэры шпіталізавалі. Прычыну пажару высвятляюць спецыялісты. Аўтакрамы ў Беларусі стане больш. Плануецца, што якасць абслугоўвання жыхароў вёскі палепшыць новы указ, падпісаны нядаўна Лукашэнкам. Дакумент прадугледжвае набыццё за найбліжэйшыя 2 гады 240 аўтакрамаў. Найбольш такіх аўтафургонаў 56 з'явіцца ў Менскай вобласці. Найменш плануюць аддаць Берасцейшчыне і Градзеншчыне. Там з'явіцца 27 і 15 аўтакрамаў адпаведна. На набыццё такога аўтатранспарту дае крэдыт адзін з банкаў Беларусі. Згодна з указам мясцовыя інавацыйныя фонды прафінансуюць аўтаматызацыю гандлёвых аб'ектаў. У Варшаве ў музеі вольнай Беларусі адкрываецца выстава мастака Алеся Пушкіна. На ёй пакажуць дакументы, відэапрацы і медыйныя артэфакты з архіваў творцы. Сёння Пушкіну магло б споўніцца 59 гадоў, аднак летась ён памёр у гарадзенскай турме. І вось у нас выстава арт-купальні в цэнтры мястэчка. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.